Вітаю, шановне спадарства. У эфіры навіны дня. Анастасія Русецкая. Запрашаю. З раніцы на волю пачалі выходзіць палітвязні з цяжкімі захворваннямі. Менавіта пра гэта учора на ўрачыстым сходзе, прысвечаным афіцыйнаму дню незалежнасці, казаў Александр Лукашенко. Са словаў дыктатара, вызваляць перадусім маюць людзей з анкалагічнымі хваробамі. Не удивляйтесь, если через несколько дней на свободу выйдут очень тяжело больные, как они пишут, наши, которые не успели сбежать, находятся в местах не столь отдаленных, которые ломали и крошили страну в 2020 году. Паводле праваабаронцаў, як мінімум 91 чалавек у няволі пакутуе на цяжкія захворванні. Прынамсі 16 палітвязняў маюць інваліднасць. Вядома, што анкалагічныя захворванні маюць былы лідар партыі БНФ Рыгор Кастусёў, фігурантка справы Аўтуховіча Галіна Дзербыш, пенсіянерка Алла Зуева. У палітвязня Паўла Кучынскага рак 4-й стадыі. Ёсць палітвязні з іншымі цяжкімі хваробамі, сярод іх былая журналістка БТ Ксенія Луцкіна. Яна мае пухліну ў галаўным мозгу. У музыкі гурта Торбенд Яўгена Бурло некроз тазасцегнавых суставаў. У Александра Фядуты дыягнаставалі вострую сардэчную недастатковасць. Адметна, што сёння набыў моц падпісаны Лукашэнкам закон аб амністыі, які не закране асуджаных паводле палітычных артыкулаў. Аднак памілаваць палітвязняў Лукашенка можа асобным указам. Святлана Тихановская заклікала безумоўна вызваліць больш за 200 палітвязняў, якія цяпер у крытычным стане. Іх неадкладнае вызваленне не палітычнае, а гуманітарнае пытанне, напісала палітык на сваёй старонцы ў сацыяльнай сетцы X. Тихановская падкрэсліла, што жыццё згаданых вязняў пад пагрозай, ды нагадала, што ў зняволенні памерлі сама меней 6 асобаў. Да безумоўнага вызвалення палітычных зняволеных заклікаў і Дзярждэпартамент ЗША. У віншаванні беларусаў з нагоды афіцыйнага дня незалежнасці дзяржсакратар Энтані Блінкен зазначыў, што Злучаныя Штаты шануюць мужнасць 1500 беларускіх палітвязняў, якіх трымаюць у няволі за спробу рэалізаваць свабоды, якія мае даваць незалежнасць. У Менску на парадзе, прысвечаным афіцыйнаму дню незалежнасці, упершыню паказалі ударныя беспілотнікі беларускай вытворчасці. Мяркуючы з відэатрансляцыі параду, гэта БПЛА «Герань-2». Гэта расійская назва іранскага «Шагет-136». Такія ж ударныя беспілотнікі выкарыстоўвае Расія ў вайне супраць Украіны. Таксама на парадзе заўважылі іскандэры са знакамі радыяцыйнай небяспекі на борце. Каментатар трансляцыі падкрэсліў, што комплекс здольны прымаць ракеты ў ядравым аснашчэнні. А размяшчэнне тактычнай ядравай зброі ў Беларусі – адказ на крокі недружалюбных краінаў. 3 ліпеня ў Беларусі святкуюць афіцыйны дзень незалежнасці, свята прымеркаванае да дня вызвалення Менску ад нацыстаў. Гэтую дату зрабілі днём незалежнасці толькі ў 1996 годзе у выніку рэферэндуму. Польшча плануе ўвесці пільны кантроль грузаў, якія прыбываюць з Беларусі ў тэрмінал у Малашевічы. У Варшаве разлічваюць, што гэта моцна ўдарыць па рэжыме Лукашэнкі. Пра гэта паведамляе радыёстанцыя РМФ-ФМ са спасылкай на польскіх дыпламатаў. Транзіт тавараў праз Малашевіча – істотная крыніца даходу для рэжыму Лукашэнкі. Яго абмежаванне можа мець шмат наступстваў. Праз гэты тэрмінал ідуць асноўныя пастаўкі тавараў з Кітаю ў еўразвяз. Частка грузу адпраўляецца ў Еўропу чыгункаю, частка ў порт Гданьску. Паводле афіцыйнай Варшавы, такія меры таксама павінны не дапусціць, каб у еўразвяз трапілі небяспечныя прадметы і рэчывы. Польская МЗС разлічвае на ціск Пекіну на Менск, каб выканаць патрабаванні Польшчы. Паводле інфармацыі РМФ-ФМ, некалькі дзён таму Менску па дыпламатычных каналах адправілі сігнал, што Польшча больш не будзе цярпець міграцыйнага ціску на мяжы, а таксама таго, што ў турме трымаюць журналіста Анджэя Пачобута. Менск на гэтыя сігналы дагэтуль не адказаў, паведамляе медыа. Тым часам Лукашенко заяўляе, што не збіраецца спыняць мігрантаў на беларуска-польскай мяжы. Я не намерен отдавать приказ пограничникам, военным и прочим гражданским лицам, чтобы они защищали Европейский Союз на границе Беларуси и Польши. Нягледзячы на такую заяву, ў чэрвені колькасць спробаў нелегальнага перасячэння мяжы Беларусі і еўразвязу скарацілася амаль у 2 разы. Аднак польская мяжа працягвае зазнаваць напады з боку мігрантаў. Прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск на супольнай з нямецкім канцлерам Оляфам Шольцам прэс-канферэнцыі заявіў, што асноўнымі ахваляў міграцыі, арганізаванай Лукашэнкам і Пуцінам, становяцца Польшча і Нямецчына.
Сталі вядомыя і падрабязнасці нядаўняга абмену грамадзяніна Украіны Мікалая Швяца. Як распавёў Лукашенко, яго перадалі ўкраіне на просьбу Владзіміра Пуціна. Гэта было часткай угоды аб перадачы Расіі мітрапаліта Іенафана. Паведамленне украінскага боку аб тым, што абмен адбыўся дзякуючы намаганням Ватыкану, Лукашенко абверг. Мітрапаліт Тульчынскі і Братслаўскі Украінскай праваслаўнай царквы Маскоўскага патрыархату Іенафан быў асуджаны ва ўкраіне да 5 гадоў зняволення за апраўданне расійскай агрэсіі. Мікалая Швяца абвінавачвалі ў выкананні дыверсіі супраць расійскага самалёта А-50 на аэрадроме ў Мачулішчах, што адбылася летась 26 лютага. Першапачаткова адказнасць за дыверсію взяло на сябе аб'яднанне былых сілавікоў Байпол, аднак пазней кіраўнік СБУ Васіль Малюк публічна прызнаў датычнасць ягонага ведомства да акцыі. 4гадовая дзяўчынка, якую больш за сотні шукалі ўсёй краінай, на жаль, загінула. Пра гэта раніцай у сваіх соцсетках паведаміў пошукавы атрад «Анёл». Уночы цела дзяўчынкі знайшлі валанцёры ў тэхнічным вадаёме на тэрыторыі мехдвара. Мая Любімцава з аграгарадка Пелішча Каменецкага раёну знікла яшчэ ў панядзелак. Яна сышла з двара ўласнага дому і больш яе ніхто не бачыў. Знікненне дзяўчынкі выклікала хвалю салідарнасці ў беларусаў. У яе пошуках бралі ўдзел больш за 1500 добраахвотнікаў з усёй краіны. Аўтобус з беларускімі турыстамі трапіў у аварыю ў Турэччыне. Паведамляецца пра вялікую колькасць траўмаваных. Турэцкі кіроўца аўтобуса ад атрыманых траўмаў памёр у шпіталі. У шпіталь для аказання дапамогі даставілі 16 расейцаў і 4 беларусаў. Турэцкія медыа азначаюць, што некаторыя пацярпелыя адмаўляліся ехаць у бальніцу, нягледзячы на траўмы. Аўтобус наехаў на слуп пры ўездзе на мост у правінцыі Анталія, калі турыстаў везлі з гатэляў Аланіі ў аэрапорт. Прычынаў здарэння пакуль не называюць, праваахоўнікі праводзяць праверку абставінаў ДТЗ. 2000 рублёў за тое, каб паспрыяць у атрыманні шэнгену. Менавіта столькі просяць пасярэднікі, якія абяцаюць запісаць на падачу дакументаў на візу нават з відэаверыфікацыяй. Пра гэта паведамляе выданне devbuy.io. Як сцвярджаюць чытачы сайту Белсату, функцыя відэаверыфікацыі завісае, калі выбіраеш вольны часовы слот. Але камусьці ўсё ж прайсці яе ўдаецца. У махлярстве падазраюць візавы цэнтр, які, імаверна, дае магчымасць запісацца з дапамогаю пасярэднікаў. Цэнтр VFS Global – афіцыйны партнёр польскай амбасады ў Беларусі. Белсат накіраваў запыт у польскай МЗС з пытаннямі аб працы візавага цэнтру. Адказу мы пакуль не атрымалі. У чатах пішуць, што пасярэднікі просяць аванс і фотапашпарта, і ўжо на наступны дзень паведамляюць дату, час і месца падачы дакументаў. Аднак пацверджанняў, што людзям сапраўды ўдалося запісацца такім чынам, пакуль няма. Владзімір Зяленскі з сумневам паставіўся да прапановы аб перамір'і, бо мае дрэнны досвед у гэтай справе. Пра гэта Віктор Орбан распавёў у інтэрв'ю швейцарскаму выданню Welt Woche напрыканцы візіту ў Кіеў. Прэм'ер-міністр Вугоршчыны дадаў, што папярэднія перамір'і, на думку Зяленскага, не прынеслі ў краіне нічога добрага. Віктор Орбан прапанаваў Владзіміру Зяленскаму падумаць пра спыненне агню, каб паскорыць мірныя перамовы з Расіяй. Пра гэта вугорскі прэм'ер заявіў на прэс-канферэнцыі пасля перамоваў з украінскім прэзідэнтам у Кіеве. Намеснік кіраўніка офісу прэзідэнта Украіны Ігар Жоўква ў эфіры нацыянальнага тэлемарафону заявіў, што Кіеў прыняў да ведама прапанову вугорскага прэм'ера, аднак не лічыць гэты план жыццяздольным. Жоўква дадаў, што Украіна інструментам урэгулявання бачыць саміты міру. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць лайкі і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Зычу добрага дня і да сустрэчы заўтра.